Все, готова. Вітаю вас, шановне господарство, у гэты суботні дзень зранку. Рада бачыць вас усіх сёння на такім настаўніцкім трэнінгу, які мае назву «Бацькоўскія чаты. Быць ці не быць». Мяне завуць Некраш Юлія Івановна. Я 16 гадоў працавала у дзяржаўнай установе адукацыі настаўнікам беларускай мовы і літаратуры. Так здарылася, што ў гэтым годзе я з'яўляюся дырэктарам філіяла «Наша школа», прыватная ўжо установа адукацыі, мужчынская гімназія. І у мяне дастаткова вялікі досвед ва ўзаемаадносінах з бацькамі, у правядзенні бацькоўскіх чатаў. І хачу сказаць, што не так даўно, можа, як з гадоў 5-7, як мы сутыкнуліся ўсе з агулам з бацькоўскімі чатамі. І гэта адна з самых такіх гарачых тэмаў і ў бацькоўскай супольнасці, і ў настаўніцкай супольнасці. І сёння мы паспрабуем з вамі пагаварыць і разабрацца у тым, як зрабіць гэты інструментарый эфектыўным для нас, для настаўнікаў і для бацькоў у тым ліку, бо ў нас і свае дзеткі маюцца, і ўнукі ў многіх. Таму я вам сёння распавяду такія 4 крокі, раскажу, як гэта зрабіць да эфектыўных стасункаў у бацькоўскіх чатах. І так, выпрацоўваем эфектыўныя правілы ўзаемадзеяння. Так гучыць як бы мой да вас пасыл, заклік таго, што мы будзем... У мяне нешта не працуе тут, не гартаецца. Дапамажыце мне, калі ласка. І так, вельмі часта мы гаворым пра тое, што бацькоўскі сход у цэлым сябе ўжо зжывае. Вось гэтыя зборы бацькоў у школе, яны не зусім правільна гэта, і мала туды бацькоў прыходзіць, бо ў нас ёсць месенджер, які нам дазваляе хутка і літаральна за некалькі хвілінаў перадаць самую важную інфармацыю, якая да бацькоў даходзіць. Гэта мае, канешне, бясспрэчна і станоўчыя бакі, і адмоўныя. Алексей, нам відэаматэрыял патрэбны. Якія адмоўныя бакі гэтага могуць быць, я зараз вам пакажу. І гук патрэбны. Я думаю, што можна крышачку нам свет, мабыць, прытушыць для таго, каб добра было бачна відэаматэрыял. І спачатку, добра?
Дякую. Можна вернуться назад до презентации, до другого слайда. Ну что ж, начнем с того, что чем закончили уральские пельмени, да? Чем тупее там народ, тем активней чат живет. Уявіце сабе, што вы зараз не мае калегі, настаўнікі, якія самі неаднаразова праводзілі бацькоўскія сходы і былі, скажем так, тымі, хто стварае гэтыя бацькоўскія чаты, арганізоўвае гэтую суполку бацькоўскую. А уявіце, што вы зараз усе бацькі, якія прыйшлі да мяне на бацькоўскі сход, а я ваш класны кіраўнік, бачу вас упершыню, і я разумею, што для нашай з вами эфектыўных стасункаў абавязкова месенджер патрэбны, бо гэта патрэба часу. Без гэтага мы нікуды не сыдзем. Але давайте ўсё ж такі такую рэтраспектыву зробім. Падыміце, калі ласка, руку, хто як настаўнік лічыць, што гэта класны інструмент. Дзякуй. Усе адзінагалосна лічаць, што гэта сапраўды эфектыўны класны інструмент, які дапамагае хутка данесці інфармацыю. А цяпер падыміце, калі ласка, руку левую, тыя, у каго ёсць дзеткі, свае школьнікі. Левую ручку падыміце, калі ласка. І зараз яшчэ побач з левай падыміце вось так далоньку правую, калі вас не раздражняе ваш бацькоўскі чат, дзе вы не класны кіраўнік, а вы менавіта мама. Ён вас абсалютна не раздражняе. Дзякуй вам. Я вельмі радая, што у вас эфектыўна наладжаныя стасункі, але я, на жаль, як мама двух дзетак, зараз не магу падняць разам з вами далоньку, бо ён мяне сапраўды драконіць часам. Тое, што я там чытаю ад бацькоў, што прылятае да мяне, такіх бацькоў, як і я сябе вельмі моцна стрымліваю, скажем так, каб неяк спакойна ўспрымаць гэтую інфармацыю. І якія ў нас рызыкі, як у настаўнікаў? Па-першае, мы аб'ядноўваем у агульны чат людзей, якіх мы абсалютна не ведаем. Гэта розныя людзі па ўзросце, гэта розныя людзі па адукацыі, гэта розныя людзі па сваім сацыяльным становішчы і нават рэлігіі і жыццёвай філасофіі. Уяўляйце сабе, гэта такая грымучая сумесь, што калі неправільна нешта там пачынаць рабіць, гэта можа быць такая бомба, якая дасць такі моцны выбух, што накрывае тады ўсіх да ўзроўню кіраўнікоў управлення адукацыі. Уяўляйце сабе, вось гэтыя, скажем так, стасункі ў чатах, яны вельмі часта выходзяць на такі высокі ўжо ўзровень кіраўнікоў, дзе потым пачынаюцца разбірацца і развязвацца такія вузлы, якія ўжо толькі рэзаць можна і ніяк не разматаць. Дык вось, як я працавала са сваімі бацькамі па стварэнні бацькоўскіх чатаў і што ў мяне з гэтага атрымалася, наколькі гэта было эфектыўна, сёння я вам распавяду і дам такі майстар-клас. І так, вы мае бацькі, вы прыйшлі да мяне ў першы раз на бацькоўскі сход, прывялі да мяне дзіця ў клас, і, канешне, мне з вами патрэбна наладзіць гэты чат. Я паказваю ім гэты відэаматэрыял, які вы толькі што пабачылі. Рэакцыі, канешне, супер. Да? Усе ўжо станоўчыя, усе наўсміхаліся, нехта там сябе спазнаў ужо ў гэтым відэаматэрыяле, якія вы пабачылі. І затым я запытваюся, скажыце, калі ласка, у нашых чатах так? Ці ёсць у нас ужо чат? Ну і, канешне ж, бацькі мне адказваюць, што мы яшчэ не паспелі, да? Бо я альбо 5 клас беру, альбо 1, яны яшчэ адно другога добра не ведаюць, і нам, канешне, патрэбна гэта зрабіць, так? Але вось звычайна на бацькоўскіх сходах бацькі так і размяшчаюцца, як вы зараз размяшчаецеся, да? Мы ўсе садзімся за парты, як садзяцца ў школе вучні, і глядзім адно аднаму ў патыліцу. І ўвесь бацькоўскі сход у лепшым выпадку мы будзем слухаць харызматычнага, гэта цудоўна, калі ён харызматычны настаўнік, класны кіраўнік і гэтак далей, да? Таму першы крок, які я вам раю зрабіць, гэта пазнаёміць сваіх бацькоў, і зараз пакажу, як гэта можна класна і лёгка зрабіць. Для гэтага мы зараз зарганізуем з вами кружок такі, да? Развернемся просто тварамі адно да аднаго. І тут мне на дапамогу звычайна прыходзіць звычайная малярная лента. Я її увогуле вельмі часто з собою ношу, паўсюдна. У нас класна тое, што зараз у нас ёсць вось такія кэмпаўскія, да, бейджы, і мы ведаем імя адно аднаго, але ў бацькоў такія бейджы не выдаюцца, калі яны прыходзяць на бацькоўскі сход. Таму вось зараз я папрашу тых сваіх калег, у каго нема бейджаў, возьміце, калі ласка, малярную ленту, напішыце, як да вас звярнуцца, ну і прымацуйце сабе на адзенне. Давайте гэта зробім хутенька. Так. Вось такая, ну, можна вось тут нават гэта рабіць.
падыходзьце, калі ласка. Гэта называецца аперацыя бейдж. Яна праводзіцца літаральна за некалькі секундаў, там усіх хутенька. Пажадана, каб вы яшчэ мелі ў сваім запасе некалькі вось гэтых лентаў, 3-4, бо кожны будзе чакаць, ведаеце, і маркераў шмат, каб хутенька гэта ўсё правесці. Мы развярнуліся адно да аднаго тварам, і зараз нам стала як бы вось ужо зусім па-іншаму мы ўспрымаем адно адно. Нам патрэбна пазнаёміцца. Мы бачым імёны, да, мы бачым вочы гэтых людзей, і праца наша ўжо настрайваецца зусім па-іншаму. Тым больш, што мы паглядзелі такі матэрыял, які нас ўжо пачынае раскрываць нашы, скажем так, патрэбы ў тым, што трэба наладзіць стасункі. Далей я бяру некалькі колераў у залежнасці стикераў, у залежнасці ад таго, хто да вас прыйшоў, колькі людзей да вас прыйшло. У мяне клас быў 30 чалавек, таму я брала прыкладна 5 колераў для таго, каб падзяліць іх у групы па 6 чалавек. Ну, тут я возьму 2, таму што я думаю, што нам хопіць. Да? Што я рабіла? Якую задачу ставіла перад сваімі бацькамі? Нам патрэбны для гэтага ручкі, калегі, возьміце, калі ласка, ручкі. Так. Ну, тут, насамрэч, нічога складанага няма. Я зараз кожнаму з вас, не кожнаму з вас, а 2 людзям магу толькі перадаць, пакажу, як гэта зрабіць па аднаму стикеру. Адзін я павінна ўзяць сабе, і вы гэта таксама павінны зрабіць. Узяць сабе проста пусты ліст. Так, вось сюды яго прымацуем. І перадаць вось гэту пачачку, гэты стосік яшчэ каму-небудзь. Разумееце? Але перадаць не проста так, а перадаць з нейкімі словамі. Нешта гэтаму чалавеку сказаць. Гэты чалавек наступны, так, возьме сабе адзін ліст, пакіне, як я, і пойдзе да другога чалавека і перадасць яму цэлую пачку вось гэтую. Вы таксама адрываеце і так па кругу. Я пускаю некалькі такіх. Так, Насця, я даю вам гэты аркуш, таму што маю дачку завуць Насця, і мне вельмі падабаецца ваша імя. Вы таксама, да, вы адзін. Мікола, я даю табе гэты аркуш, таму што, ну ты мой жа Мікола, я цябе 1000 гадоў ведаю, вельмі моцна люблю. Гэта вам. Мікола, усе аддаеш, сабе толькі адзін пакідаеш. Працоўніца за будучае. У кожнага павінна быць па такому аркушу, ну, па аднаму любога колеру, але па аднаму. Класна працуе гэта, правда? Так, для бацькоў гэта ўвогуле. Так, Ірачка, ўсё? Выдатна. Так, я вельмі радая. Ва ўсіх ёсць? Так, Яначка. Ну, а вы мне перадайце таксама з нейкімі словамі. Возьміце сабе адзін і мне з нейкімі словамі вярніце. Мне вельмі прыемна з вами пазнаёміцца. Вялікі дзякуй. Ну, нам трэба з вами настроіцца на работу. Мы вось ужо з вами падзяліліся на такія колеры, але бацькі яшчэ не здагадваюцца, навошта я гэта зрабіла. У залежнасці ад колькасці вы глядзіце, каб там 5-6 чалавек было ў групах, да? Нам трэба вось на такую агульную валну, такую хвалю настроіцца. Для гэтага я праводжу такое практыкаванне, якое называецца друкарская машынка, печатны станок. Да? Тут все просто, трэба за мной просто па коле паўтарыць адзін і той жа рух і не спыняцца, пакуль ён не вернецца да вас. Інакш кажучы, я пачынаю, наступная Яна падхоплівае, за Янай Насця падхоплівае, за Насцяй Алена, і мы не спыняючись ідзем па кругу, і потым вы зловіце такую энергію, вы її адчуеце. І вось пакуль мы гэтую энергію ўсе не адчуем, мы з вами не спынімся. Насамрэч, практыкаванне вельмі простае. Глядзіце, я спачатку пакажу вельмі павольна. 1, 2, 3, 4.
Не цяжка. Я ще раз. Раз, з правої ручки починаємо. Даруйте, я проушалявши, даруйте мені, коли ласка. Раз, два, три, чотири. Все. І я починаю, і ви за мною всі підключаєтеся, і ось покуль ми разом не зловимо гэту енергію, не почуєте ви гэты ритм і гэтую мелодію, а її всі згадують гэтую мелодію, ми не спинимося. Готові? Не хвилюйтеся. І так. Ні, Миколочка, ти чекай. І всі чекають. Яночка наступна, добре? Готові? Всі зрозуміли? Ага. Молодці. Не спішайтеся. Не спішайтеся. Так. І починаємо потиху. І. Що ми чуємо? Молодці! Настя, що ви почули? We will rock you, Queen. Так, всі відчули цю енергію, да? Чудовно. Микола, все буде класно, все тримається. Ось. І зараз ми з вами настроїлися на такий вельми позитивний лад, ми познайомилися, да, і створили такі спеціальні умови для взаємодіяння, щоб кожен усміхався і кожен мог виказуватися вельми вольно, відчувати себе на батьківському сході, бо те, що ми повинні прийняти, це повинен бути агульний продукт. Не готовий, який дає класний керівник, ці нехто там придумав такий чек-ліст, по яким ми будемо ладити стосунки в чатах, а ми будемо заходити з наших потреб, з наших можливостей, з кількості з нашої, яка є, і для цього ми з вами поділимося у групи. Зараз я прошу зорганізувати вас за столи по двох кольорах. Угу. Давайте ми з вами організуємо ці робочі групи. Угу. Так, можна, треба, звісно, будемо працювати. Хопить одного. Я думаю, що хопить. Всі помістять. Угу. Так, ось вам, коли ласка, маркери. І у вас така задача. Ви поміж собою за 5 хвилин повинні договоритися, що допущально у батьківському чаті, що недопущально. І на кожному особному аркуші папіри сформулювати коротке, лаконічне таке виказування у вигляді дієслова неозначальної форми, да, що якби, ось, ми не робимо у батьківських чатах. Що не робимо у батьківських чатах. Ні, увогуле, що робимо, зрозуміло. Пишемо і передаємо інформацію, да? Але як нельга робити, ось ви, коли ласка, пропишіть особне, то, що нельга, на особному аркуші. Зрозуміли? Угу. Домовтеся спочатку поміж собою, поговорите, ці усіх це буде задовольняти, ці усі з гэтым згодні. Нет, там надо снять обязательно. Ні, не обов'язково, да? То, що заборонено. Наприклад, це може бути спамить. Одно слово без відмовної частиці «не». Кожне на особному аркуші. Кожне на особному аркуші. Угу, як великими літрами це все було добре бачно. Можна, звісно, беріть.
Может быть, обращаться... Личні питання зв'язково. Необходимо особистий питання. Значить, мені необходимо особисті питання. Тобто, по поводу дитяти. Так, что еще больше? Гэта нельга, да? Значит, пишите не оскорблять, да? Не оскорблять. Угу. Так, так, цудоўна. Так, Не переходить на личности, как это можно? коли ласка, конечно. Да, не пишите наши. Не переходить на личность. Яшчэ 2 хвілінкі, калегі. Русский, типа, английская третья группа, позвоните, Калегі, 1 хвілінка. Калегі, справа ў тым, што вы зараз не настаўнікі, вы бацькі на бацькоўскім сходзе. Угу. І я вас попрошу думаць усё ж такі як бацькі, а не як настаўнікі, так. Итак, час вийшов. Увага. Дякую вялікі за ваше абмеркаванне. Цікава было за вами назіраць пра тое, як вы ўсё ж такі не можете пераключыць сваю сацыяльную ролю настаўніцкую. І вось, зыходзячы з гэтага, я спецыяльна не ставіла перад вами такую задачу, зыходзячы з гэтага, у мяне да вас, як да настаўнікаў, пытанне. Скажыце, калі ласка, хто лічыць, што чат бацькоўскі павінен быць без класнага кіраўніка? Калі ласка, Таня, як вы лічыце? Я считаю, что должно быть 2 чата. И с учителем, и без. Ну, яны без вас вырашаць, што без вас патрэбна. Мне цікава ад вас інфармацыя як ад настаўніка. Вы лічыце, што чат бацькоў з настаўнікамі павінна быць абавязковы. Насця, як вы лічыце? Так. Што з настаўнікам усе бацькі і настаўнік абавязкова. Дзякуй за ваше меркаванне, Алена. Такое меркаванне, што калі мы зараз прынялі такія нейкія пэўныя рашэнні, то тады гэта нешта ідэалізуецца.
Але калі без гэтага ўсяго, то я не ведаю, што там будзе. Дякую. Ваша група, скажіть, будь ласка, як ви лічыце, ці магчымы бацькоўскі чат без класнага кіраўніка? І ёсць, так. Скажыце, а ці ёсць сярод вас тыя, у каго няма бацькоўскага чату? Як настаўніка, вы класны кіраўнік, і у вас няма бацькоўскага чату. Так, вы у нас Людмила, так. Ну што ж, калегі, я таксама раскрыю сакрэт, у мяне ніколі не было чату з бацькамі. І я раскажу вам, як я эфектыўна наладзіла стасункі. Па-першае, я на бацькоўскім сходзе на першым выпрацавала з імі гэтыя правілы паводзінаў, але гэта былі правілы паводзінаў для іх бацькоўскага чату. А потым мы проста выбралі так званага старасту бацькоўскага чату, якому я асабіста перадавала інфармацыю. Ён вельмі адказна гэтую інфармацыю перасылаў у бацькоўскі чат, і далей гэта інфармацыя жыла там без мяне. Вы сабе нават не ўяўляеце, не жыццё, а маліна. Вельмі раю вам паспрабаваць. Да? Ну, я вам раскажу, як выбраць гэтага старасту, зараз я вам гэта пакажу. А спачатку давайте ўсё ж такі агучым правілы, якія мы будзем дэманстраваць у нашых бацькоўскіх чатах. Ну што ж, пачнём з бліжэйшай да мяне групы. Хто у вас будзе аратарам? Ага. Ірына? Давайте сюды да мяне, мы зараз тут всю стенку залепім правіламі па бацькоўскіх чатах. Хуценька. Давайте вось тут будзем размяшчацца. Мне вельмі падабаецца яна. Итак, першае. Так, першае, не пісаць шмат. То есть тексты покороче и поконкретнее. Лаканічнасць. Далей. Не пераходзіць на асобы. Не обсуждать своих детей, чужих детей, каких-то личностей, педагогов. А калі трэба вельмі што рабіць? Обсуждать личность, какой он хороший, плохой? Нет, А обсуждать. калі вельмі трэба, бывае такое. Если ребенка, это лично приват. А, Это не приват. в чате при всех родителях. Значыць, гаварыць можна, але ў прываце. Если о Судовно. своем ребенке, о чужом тем более неприлично. Зразумела. Не, гэта не спаміць. Не спать. Растлумачце, калі ласка, гэта. Открытки, мемы, анекдотики, вот это вот лишнее. Так. Так. Не оскорблять. Так. То есть Без образы. не обижаться и при этом, ну, то есть не переходить, не переходить на личности, не начинать какие-то некрасивые, применять слова. Так, і... Не выказваць крытыку без прапановы альтэрнатывы. То есть если критикуешь, то сразу предлагай. То есть если ты уже взял на себя труд критиковать чью-то идею, то потрудись еще и предложить альтернативу. Так. Вот такие у нас. Класна. Вось калі ты крытыкуеш і разносіш. Ёсць такія дэструктары ў любой групе, да? У любой, абсалютна, у любым асяроддзі, бацькоўскім, настаўніцкім. Ёсць заўсёды такі чалавек, які будзе дэструктыўную такую унёсак рабіць у працэсы. Таму вось вельмі важна дэструктару нагадаць. Разнёс ідэю ў пух і прах, давай сваю і давай чек-ліст по гэтай ідэі, як яе рэалізаваць. У мяне... Даже надо начинать с того, что предупредить. Если вы хотите что-то покритиковать, тогда сначала продумайте, что вы можете предложить. Вялікі дзякуй. Наталья і Іра, у мяне да вас некалькі пытанняў. Ці ўпэўнены вы ў тым, што ўсе удзельнікі вашай групы прытрымліваюцца гэтай думкі? Я думаю, что да. Нет, вось тут вельмі важна, ці ўпэўнены вы ў гэтым, ці толькі вы ўпэўнены. Ці ёсць нехта ў групе, хто супраць, ці нешта хоча яшчэ дадаць? Хотя я, бывает, нарушаю, я, бывает, пишу много. Вось гэта вельмі важна, каб кожны адчуваў свой унёсак, каб кожны браў адказнасць за тое, што мы зараз на сцяне напісалі. Дзякуй вам, дзяўчаты, сядайце, калі ласка. Спікеры вашай групы, хто ў нас будзе дэманстраваць тое, што ў вас атрымалася? Так, Тацяна і Кацярына. І так, першае. Особистые питания обмерковывать у особистых чатов. Ну, предыдущая команда уже сказала по этому поводу. Так. То есть, какие-то есть вопросы или к преподавателю, как вы сказали, обсуждение там, проблем или успехов своего ребенка, какие-то личные вопросы, какого цвета занавески, если вопрос возникает, то да, это все в личный чат или, возможно, другим родителям Так. или учителям. Дякую. Так, Не спать. Я еще вот хотела добавить, личные сообщения обязательно и домашние вопросы по домашнему заданию. То есть понятно, что дети пропускают иногда, надо что-то уточнить тоже, чтобы это
Далей. Самое, это первое правило, не писать с 9 вечера до 8 утра. Як же я вам удзячная вось за гэтую інфармацыю. Нарэшце яна прыйшла. Сапраўды самае важнае і актуальнае пытанне гэта вызначыцца тэрмін часу, калі працуе чат. Гэта вельмі важна. І вось зыходзячы з гэтага ўжо можна ісці далей. Гэта адно з самых першых вызначыцца, з якога да якога часу можна пісаць і можна працаваць. Так. Не спрачацца. Гэта невырашальна. Так. Цудоўна, дзякуй вам. Як вы лічыце, ці ўсе ўдзельнікі вашай групы выказваліся, ці ўсе прымалі ўдзел у абмеркаванні гэтых правілаў, ці можа хоць хто-небудзь застаўся, хто проста пасядзеў, думае інакш, як вы лічыце? Мы считаем, что мы все совместно это обсуждали. Дзякуй. Запытаюся зараз Насця. Нейкае меркаванне сваё мае на гэты конт? Так, Насця, ёсць у вас нейкае меркаванне, яшчэ нешта дадаць? Мы добра спрацавалі камандай. Ці адчуваеце вы, Насця, як матуля, адказнасць за вось гэтае рашэнне? Скажыце, а што рабіць, калі нехта парушае правілы, якія вы сфармулявалі і такі напісалі чэк-ліст, ён будзе вісець у вас заўсёды так як замацаванае паведамленне. Што рабіць, калі вось раптам з'яўляецца дэструктар ці увогуле чалавек там псіхічна неўстойлівы ў гэты момант зараз, у гэты перыяд часу, і пачынаецца нейкі такі трэш. Што рабіць, вось як вы думаеце? Не карміць троля, Мікола прапановвае. Так, а яшчэ я вось бы раіла вам увесь час рабіць спасылку, да? Глядзі ўверх. Там, да? Як толькі вы адчуваеце, што ідуць нейкія такія неэкалагічныя стасункі, што ідзе вельмі такі таксічны нейкі ўплыў на ўсіх удзельнікаў групы, калі ласка, чытайце правіла, якія былі прынятыя тады-то, просто такі адзін з важных законаў, да, які мы зараз з вами ўсе прыдумалі. Бясспрэчна часавыя умовы, бясспрэчна умовы, якія пытанні абмяркоўваем, якія не абмяркоўваем, вось асабістыя, гэта ўжо ў прыват. Вось. І яшчэ ведаеце, што былі ў мяне такія групы, дзе бацькі, напрыклад, казалі, што мы б хацелі, каб бацькоўскі чат, напрыклад, працаваў да 11. Пашырыць, бо мы вось у гэты час толькі пачынаем там нешта рабіць, і нам гэта вельмі важна. І я хочу сказаць, што калі яны дамаўляліся, то ўсё было добра. Былі і такія, што і да 11. Таму гэта нармалёва ў залежнасці ад таго кантынгенту, з якім вы працуеце. І гэта хоць неяк дапамагае кантраляваць тыя вось вулканы, якія ўзнікаюць. І я вам вельмі раю, канешне, не быць у бацькоўскіх чатах і персанальна самім нічога не пісаць, бо на вялікі жаль, дзяржава вас моцна падстаўляе, за вас ніхто не турбуецца, і ту інфармацыю, якую вы перадаеце бацькам, яна можа быць выкарыстана супраць вас. А так, паведамленне, якое прыходзіць у бацькоўскі чат ад вас, яно прыходзіць ужо праз вашага старосту чата. Разумееце, таго, хто кантралюе гэтыя працэсы. Таму паспрабуйце так. Я вельмі раю, гэта эфектыўны спосаб узаемадзеяння з бацькамі. Паведаміце ім аб тым, што з сённяшняга дня вы не будзеце ўдзельнікам бацькоўскага чату, але вы з радасцю будзеце адказваць на прыватнае паведамленне, скажем так. Паспрабуйце, проста гэта моя такая парада. Алена? Я так само хочу пракаментаваць тое, як трэба пісаць настаўніку. Калі, напрыклад, я не раблю абвестку, я перакручу яе па перыметру і пачытаю з усіх бакоў і падумаю, да чаго тут можна прыдрацца. Там будзе перапост. То есть у маім паведамленні як настаўніка, калі я ў чаце ў бацькоўскім, усё павінна быць так, каб не прыдрацца. Я ўвогуле раблю гэта спачатку ў нататках. Любы месенджер дае такі заметкі, да? І я любое паведамленне, калі мне трэба вось важнае такое на шырокае кола аўдыторыі, я яго спачатку пішу для сябе ў нататкі. Адпраўляю, зрокава ўспрымаю, перачытваю, і калі ў мяне ўсё нармальна, не выклікае ніякіх пытанняў, я яго ставлю капіраваць і тады ўжо перасылаю туды, куды мне патрэбна. Гэта вельмі такая добрая рэч, і яшчэ гэта не датычыцца бацькоўскіх чатаў, але бывае так, што у вас усё ўнутры там закіпела, вам прыйшло нейкае паведамленне не з чата, можа быць такое персанальнае, і вы думаеце, многа чаго. Я таксама беру заметкі і не гэтаму чалавеку пішу, а пішу сабе. Адпраўляю, і гэта з мяне здымае стрэс.
Я адчуваю, што я гэта выказала, што я гэта адправіла, але не адрасату. І гэта мяне навучыў гэтаму Васіль. Прывітанне табе, дзякую, што цябе са мною няма сёння. Так. Ну што ж, а зараз выбіраем старасту. Для гэтага нам трэба зноўку вярнуцца ў колца. Да? І у нас ёсць такія чамусьці пустыя яшчэ лісточкі. Давайте мы зноў вернемся ў кола, з якога мы і пачалі. І ўсё ж такі раскажу вам, як выбраць старасту чата, каб ён за вас рабіў усю чорную работу. Разварочваем яго. Цяжкаватыя такія. Супер. Дзякую. Тут нам патрэбныя будуць ручкі. І так, мы трошки ўжо папрацавалі ў групах, але мы не папрацавалі яшчэ ўсе разам. І, канешне, для таго, каб чаты працавалі добра, зладжана, бацькі павінны ведаць адно аднаго ўжывую і крышачку ведаць адзін пра аднаго. Вы можете прадумаць 3 пытанні, вітаю, вы можете прадумаць 3 пытанні, якія для вас, напрыклад, былі б вельмі важныя. Вы можете высветліць, ці шматдзетная гэта сям'я, кім працуюць гэтыя бацькі. Інакш кажучы, добренька подумайте, про якія б 3 пытанні вы хацелі пагутарыць. Але я вам пакажу механізм на такіх адвольных пытаннях, а вы ўжо высветліце, як гэта працуе. Я папрашу вас напісаць вось тут 3 імёны. Для гэтага вам патрэбныя будуць ручкі, як я ўжо казала. Высветліць зараз у групе, знайсці чалавека, у якога ёсць хатнія жывёлы, напісаць імя гэтага чалавека, у якога ёсць хатнія жывёлы. Зразумелі? І так, першае, гэта імя чалавека, у якога ёсць хатнія жывёлы. Знайсці такога чалавека і высветліць, у каго дома ёсць хатнія жывёлы. Другое. Так, вось пад пунктам 1 на вашым аркушы, да? Другое, цішэй, калегі, паслухайце, задача яшчэ не пастаўлена до конца. Марына, Люда, другое, вы павінны знайсці чалавека, які быў больш, чым у 3 краінах за мяжою. Больш, чым у 3. 3 мінімум, зразумелі? Так, выезд за мяжу. Больш 3 разоў. Ну і апошняе, вы павінны знайсці чалавека, які зможа расказаць анекдот. Я вам даю на гэта 3 хвіліны, час пайшоў. Екатерина, анекдоты умеете рассказывать? Я тоже умею, и тоже умею. Катаемся на своей местности. Пройшло. Молодец. Люди по 3 пишут. Не, по одному, все правильно. Новое правило, да. По одному знайсці человека. Задача была знайсці человека. Итак. Каждого по 3, да? Нет, по одному. Как по одному? Я уже по 3 нашла. Цудовно.
Цудоўна. Увага, коллеги, дзякую вам за то, что вы все зрабілі по таймингу, да? Выканали поставленную задачу. Я бачу, что многие з вас выканали гэтую задачу утрая, что мне найбольш прыемна. Але пачнем мы з таго, что сёння у нас 8 мая, так, я не помыляюся. Значит, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Алексей Таўстыка. Вітаю тебе, Лёша. Скажи, калі ласка, ці знайшоў ты, Лёша, чалавека, які мае хатніх жывёлаў? Да, вот молодой человек, у него есть коровы, то есть полный набор домашних животных. Гэта свойскія жывёлы, так? Як завуць гэтага чалавека? Мы еще не познакомились. Мікола, цудоўна. Мікола, скажите, калі ласка, ці так гэта? Распавядзіце, хто там у вашай гаспадарцы маецца? 10 курей ходить, они без имен. Коник летает. Нет, ну, 4 коровки, каток, 3 собачки. Ці маеце вы гаспадыню, Мікола? Ну, что это где? Это хозяйство. Звяртаю вашу увагу. Гаспадыні на ўсёй гэтай гаспадарцы няма. Майце на ўвазе, такая рэклама Міколы. Дзякуй, Мікола. Мікола, скажы, калі ласка, а які колер падабаецца табе? Ой, ну что, зелененький. Зялёненькі колер. Ну што ж, пашукаем зялёненькага колеру, і нешта я ніяк не магу знайсці. Не ў трендзе, пэўна, зялёненькі колер. Але тады мы звернемся да Лідзіі бліжэйшай, бо ў яе зялёненькі на бэйджы налепачка такая. Лідзія, скажыце, калі ласка, ці знайшлі вы чалавека, які быў за мяжою больш чым 3 разы? Это у меня Катя, Катя, Настя, Так. Настя и Алена. Так, Катя, Настя і Алена. Так, Алена, Катя, Алена. Угу. Алена, скажите, калі ласка, куды вы выязджалі так шмат разоў? Ой, и Литва, Латвия, Польша, Финляндия, Швеция, Эстония. Нішто сабе, які у вас правільны накірунак адукацыйны. Ці правильно, я думаю, что вы туды ездзілі з адукацыйнай мэтай? Была поездка адукацыйная, Таллин, Хельсинки, Нарва. Что там еще было? Раскажыце самае моцнае ўражанне ад гэтай паездкі. Ну, другі накірунок адукацыі. Троху там еще по-іншаму. А ці вярнуліся вы іншай, Алена, з гэтай Так, паездкі? я была у 2 адукацыйных поездках, вот не менавіта ў Таллине. Один раз я была информационные технологии в адукации, это было 10 дней, я выиграла там конкурс, и там мы менавіта не только по школах, а и по высшейших адукацыйных установах ездили в Министерстве образования, в профсоюзах, то есть там это ўсё зусім просто, там министр прыходзіць і ну, Да людзей. Жывы міністр прыходзіць да жывых людзей, гаворыць з імі, правда? Цудоўна. Унікальная рэч. Сидим с министром, пьем кофе, мы приходим у гимназию, або там школу, опять сидят заучи, пьют каву, присаживайтесь, мы присаживаемся, а не так, что я вот у нас, что ну, приехали гости зарубежжя. Дзякуй вам, вялікі, Алена, цікавы такі ваш досвід. Вы паглядзіце, калегі, якія цікавыя з намі людзі збіраюцца, правда? Просто кожны з іх гэта сапраўдная скарбонка ведаў. Алена, скажыце, калі ласка, а як вы больш любіце, золата ці срэбра? Золата, так. Зараз мы пашукаем, хто у нас тут золата. Мы гэта, я бачу, Ірына першая, хто у нас з залатымі ўпрыгожваннямі. Живот сразу. Ірачка, скажыце, калі ласка, ці знайшлі вы чалавека, які можа распавесці анекдот? Наталья і Катя, каму вы даверыце гэтую задачу нас павесяліць зараз? Ну, не уверена, что может быть будет для всех смешным. Еврейский анекдот.
приходят стучаться в квартиру. Тук-тук-тук, грабители. Открывают дверь, тук-тук-тук, грабители, несите все ваши деньги и украшения. Ну подождите, у меня ничего нет, несите обязательно деньги, украшения, золото, серебро. Такой, ну ладно, хорошо. Сара, золотко мое, иди. Дякую, Катя. Ну, давайте у Каті яшчэ попросіць Наталю, пэўна, так каб быў не адзін у нас анекдот, а некалькі анекдотаў. Мы ўсе любім пасмяяцца. Наталя, калі ласка, ці будзе у вас іншы анекдот, ці той самы? У мене буде дитячий анекдот, який я почула, мабуть, у класі 5-му. Так він мені живе зараз, я його не часто люблю розказувати. Мені здається, що він між цього. По-русски. Шел ежик по лесу. Да, такой довольный, такой все красивое такое. И за такой цепляется за корягу и падает мордочкой в кучку чего-то. Поднимается такой. Ага, хорошо, что не наступил. Вельмі позитивно. Дякую, вялікі. Я обычно говорю своим детям, что не обязательно это пробовать, чтобы понять, что это такая. Вот, поэтому, в общем, как получилось. Як вы разумееце, калегі, гэты працэс можна на бацькоўскім сходзе запускаць бясконца, шукаць новыя такія ніткі, стасункі выбудоўваць, да, адно паміж адным для таго, каб кожны, хто прыйшоў да вас на бацькоўскі сход, быў пачуты і нешта пра сябе распавёў. Залежыць гэта ад таго, якія вы пабудуеце пытанні, але вельмі раю вам уключыць туды абавязкова анекдот, бо гэта вельмі так стварае такую эмацыйную вельмі добрую атмасферу. Але ці памятаеце вы, якая задача для мяне, як вось таго, хто зарганізаваў вось такую актыўнасць, стаяла? Так, але бацькам я пра гэта ж не казала, правда, і вы гэтага гаварыць не будуце. Ці ёсць у вас пытанне, хто будзе старастай? Як вы думаеце, каго я выбрала старастай? Хто будзе маю групу ўвогуле весці ў месенджеры? Канешне. Алену вы лічыце? Яшчэ Мікола, якім? Я тоже за. Так, Алена лічыць. Катя, так, дзякую. Які яшчэ меркаванні у вас ёсць? Мікола, дзякую. Ну што, я магу адкрыць карты, вам расказаць, якія былі ў мяне персанальныя крытэрыі па выбары старасты ў групе. Па-першае, я паставіла задачу, каб кожны з вас запісаў імя чалавека, які будзе адпавядаць гэтаму пункту. Па-другое, я назірала, як вы будзеце ладзіць стасункі адно з адным. За вамі назірала, я не ўдзельнічала ў гэтым працэсе. І па-трэцяе, я глядзела, хто гэта зрабіў першым, хто зрабіў гэта хутка, якасна і проста вярнуўся на сваё месца. Вы за гэтым не назіралі, вы былі ў працэсе. Так. Гэта толькі можна перагледзець зараз відэаматэрыял і пабачыць, хто гэта быў. Я дала вам 3 хвіліны, праз 1,5 хвіліны вось тут сидзела Алена Лемантович. Прычым яна адзіная ў групе, хто пачула мяне правільна. Не 3 імёны, як нехта потым прыдумаў і дадумаў, а по одно імя на одно заданне. Яна не за 3 хвіліны гэта зрабіла, а за 1,5 хвіліны вярнулася на месца і спакойна за вами назірала. Гэта самы надзейны чалавек, які можа рэгуляваць вашы стасункі ў месенджерах. Гэта вам яшчэ адзін з такіх маленечкіх лайфхакаў, каго трэба. Не той, хто шмат гаворыць. Алена, я з вами захапляюся, але вы на гэтую ролю не падыходзіце. Мікола, які чамусьці вось так вось увесь час сказаў нам нешта, расказваў, так? Ён таксама, пэўна, не зможа гэта, ну, вось вашы наконт меркаванню. Пэўна, гэта б магла быць Катя, але Катя не дачула зноў жа тое, што які ў мяне быў пасыл, і таксама я бачу у Кацярыны 3 імёны. Я спецыяльна не выпраўляла вас, так? Бо я чула, як запусціліся гэтыя працэсы, я спецыяльна не выпраўляла вас, а назірала за вами, як гэта будзе далей адбывацца. Таму адназначна чалавек, які мне не адмовіць, я упэўнена, што яна мне не адмовіць, бо гэта вельмі
вельмі адказны чалавек, той, які чуе з першага разу і выконвае пастаўленую перад ёю задачу, гэта Алена. Я вам жадаю, каб вы кожны на бацькоўскіх сваіх сходах умелі вылучаць такіх Аленаў і эфектыўна іх. Паверце майму досведу 16-гадоваму, што абавязкова знойдзецца такі чалавек у любой бацькоўскай супольнасці. На гэтым мой трэнінг заканчваецца, і я б хацела зараз паслухаць ад вас зваротную сувязь. Вось у мяне такі ёсць момант пра тое, некалькі слоў. Яна ўжо много гадоў са мною жыве, і яе дзеці мае яшчэ школьнікі так ужо моцна заціскалі. Тут ёсць частачка іх энергіі. Некалькі слоў, ці было для вас гэта карысна, ці даведаліся вы нешта новае, што вы возьмеце ў сваю работу? Яна, калі ласка. Да. Мне очень было приятно на тему, что тоже вот все как-то может быть обобщить, систематизировать, чтобы лучше слышно, все-таки раскроить. Спасибо большое. Очень все такое органично, четко. Теперь я поняла, почему учительница моей дочери не в нашем чате, а только вот постоянно есть родители, которые пишут вот слово учителя, учитель передал. И я понимаю, что она живет спокойнее, чем жила я, когда была классным руководителем в этом чате. Вот этот момент я всегда продумала, и мне казалось, что, наверное, я буду какая-то не такая, если вдруг не буду во всем этом участвовать, но теперь я понимаю, что вот надо искать все-таки вот этот компромисс. По поводу, наверное, организации объединения родителей, тоже очень хороший такой момент, потому что я начинала работать в школе, которая только-только пришла, открылась, и там все новые родители, дети, учителя, все между собой были новые, и вот это, наверное, вот эта вот фишка, который был у меня на тот момент, может быть, как-то родители больше объединились. Тимбилдинговая история такая, да? Да, я вот уже начинаю анализировать и понимаю, что где вот у меня были такие вот косяки, которых я уже наверняка больше не повторюсь, еще такой момент будет. Потому что у нас, есть моменты, когда интуитивно вроде понимаешь, что что-то нужно было делать по-другому. Вот сейчас я это поняла все четко, большое спасибо. Дякую вам, Яночка. Настя? По колу пускать, организовывать и... Як вам заўгодна. Мне так лягчэй кантраляваць працэсы, а вы ўжо вырашаеце самі. Па-перше, дякую, гэта было прыемна. Мы встретили добро параллельный час и с пользой. И теперь перехожу на русский. Очень рада, что я уже столько всего узнала о людях, хотя это было всего, да, минут 10 общения. Но насколько вот это продуктивно было общение, то есть мы не обсуждали там грязные там мирники, еще что-то, что можно было обсуждать, или кто, а все по делу, интересные факты, за которые можно историю уважать и интересоваться. Спасибо. Будем использовать. Дякую, Настя. Алена. Дякую. У гэтым годзе у навчальным годзе я 5 клас взяла, как я ведала красти. А как я лечу, вот это все можно выкористовывать и программу с детьми. Так, беспречно. Вельми цікаво. Дякую. Лидия. Спасибо большое, конечно, за ваш позитив. Я сидела и думала, в 5 классе я тоже начинала, но, знаете, так, знакомство было, мы имя назвали и прилагательное. Конечно, это много было, и пока родители познакомились, вот это вот, наверное, намного проще, это намного интереснее. Я сидела и думала, как это вот в своей тоже гимназии применить, чтобы рассказать тоже будут учителя, кто классный, думаю, так, супер, надо как раз видео ваше. Дякую, велике. Так что успехов вам, всего хорошего. Дякую, Лидия. Катя? Я тоже благодарю, замечательный директор, очень действительно лаконично, по делу, структурированно. Мне очень понравилось работать в команде, в компании тоже прекрасно победили, когда вроде бы не было жаркой дискуссии, да, мы тоже вроде по делу все правильно обсуждали. Я как не являюсь преподавателем, учителем, но я работаю, начинаю работать с студентами, абитуриентами. Тоже такие тренинги, очень мобильная информация можно применить и туда, и сюда. И вот моменты сплочения коллектива, то, что мы вот сегодня с вами сделали, очень используемо, мне кажется, вообще на любую сферу и любых людей, которые нужно сплотить. Спасибо вам большое. Дякую, Катя. Ирина? Спасибо большое, Юлия.
Все было очень интересно, как всегда у вас. Все было познавательно. Много у себя тоже заметила ошибок, которые теперь стараюсь не делать. Большая практическая польза. Спасибо. Дякую, Наталя. Юля, дякую. У вас все приємно глядіти, все такі іншики. Взаємно. Слову, ось нам дякую Ріки. Так, Катерині Харисових Катерині було придумано. І я вам скажу, що я, наприклад, не застала ті часи, коли чати вже були. Ось у мене були випуски по 4 години, я була в правильному коледжі, але коли я життя буде складатися, що я буду куратором, я буду яким-нибудь то я так само буду так робити. Тому що многі справи я робила на неким таким свідомому уровні, і ти, скажімо так, стосунки, які я зараз пытаюсь неким чином сформировать, для детей, які займаються у мене на курсах, то это нечто вельми напоминает. Дякую. Просто у вас это все так собрано, так и классно. Дякую, Олексій. Да, я очень рад видеть вас, Юлия. Взаємно. Вот. И я не очень рад, что ваш тренинг был первый. Почему? Потому что я на него опоздал. Вот. Дело в том, что я, значит, недавно стал классным руководителем. Я же думал, меня это обойдет. Не на первый год моей работы, но под конец года, да, стал. И я очень хотел попасть на ваш тренинг, я ознакомился с программой. И, к сожалению, очень жаль, что не попал, потому что, как я понял, здесь было очень интересно, очень познавательно. Ну, в принципе, по-другому не могло быть. Дякую. Микола. Дякую великі усім, що ми зібралися. Здоров'я вам, успіхів вам. Дякую. Я долучаюсь до числов, и прежде всего я хочу сказать, мы идем уже на, не хочу говорить ваше, твое имя, когда мы читаем прозвище, то мы уже проаналізувавши усе те, що ви побачили на еткемпах, які йдуть, коли я сижу вдома. Так що дякую велике. Ну а саме головне, ви ж ведаєте, що у мене гэтага нічого нема, ніяких чатів. І я зараз со спокійною душою це все законспектував для того, як почати, коли мені це дадуть. Вот, тому що стосунки с батьками у меня намного простейшие. У меня есть велосипед, и батьков у меня вообще вот только 9 в классе. Так что мне с этим легче, зато якое практикование, якое задание. Для того, как можно было протягивать и почать дарить. Дякую, спасибо тебе большое. Все ваши мастер-классы. Сегодня очень много полезной информации. Вы знаете, задумалась, что информацию применять можно и часто все педагоги. Я думаю, что... Так, это працює на любой чат, и батьковский, и наставницький. Поэтому огромное спасибо. Все упражнения просто... Велике дякую, Людмила. Тетяна, це моя колежанка, ми працювали в одній школі, з нею набирали у паралелі класи. Так отрималося, що Тетяна зараз там працює. Привітання 54-й школі. Таня, кілька слов. Да, Юля, спасибо. Я тоже хотела сказать, что благодаря Юле я узнала, что такое КЭП. Это вот, ну просто спасибо. Это крылья за спиной, это уже полезные, нужные знакомства, полезное обучение уже пройдено у меня за это время. Что касается сегодняшнего мастер-класса, здорово, все супер. Унесу с собой то, что в следующем году я классный руководитель 6 класса, не всегда экологично получаю сообщения от родителей. Я все-таки, да, я не буду там. Я знаю, кого выбрать. У меня есть надежные родители. Алена. И еще я все-таки унесу с собой сегодня вот эту вот идею. Знаете, я обычно на неэкологичные сообщения просто не реагирую. Я так внутри расстраивалась, да? Но я не писала сама себе. О, классно. Вот, может быть, если бы я это прописала, то есть я подумывала, я прокручивала, я же через себя пропускала, Так. правильно? Может быть, это было бы немножко проще, это тоже унесу. И знаете, еще одна идея появилась. Все-таки настолько универсальное упражнение. Если в следующем году я буду, опять же, курировать школу молодого Педагога, которого я сейчас курирую, это будет наше первое занятие. Класс. На знакомство, и даже на продолжение знакомства, кто останется работать. То есть, спасибо, Юля, очень ценно, очень вообще... Нет слов. Велике дякую. Ну и наша староста Алена. У меня такой староста,
Ці зрозумілі ви, Алена, що я вас вицепила з усіх? Мне першае пытанне такое да вас, мае сённяшнія бацькі, наш калектыў. Ці я толькі адна зразумела гэтыя правілы? Ну, тое, што трэба было па аднаму чалавеку напісаць. Да. Бо ў мяне закралася такая Сумнеў. такая думка. Я Сумнеў. села і думаю. Ну, напэўна, я адна не зразумела, таму што каманда іншая. І ў нейкі час я ўжо пачынала пісаць яшчэ одно імя. Тады думаю, не, ну не было нічога такого, каб я не зразумела. Мне было ўсё зразумела. Але зноў жа паглядзіце, як правільна яна дзейнічала. Яна звярнулася не да групы, не да калектыву бацькоўскага, а яна прыйшла з запытам да мяне. Але яна звярнулася да мяне, ці адно імя патрэбна, на што я шапнула. Так, одно. А мы ж пошли дальше. А вы ішлі, у вас быў такі вір. Нехта адзін запусціў гэта, і гэта стала вірусным. Так. Так. А далей было яшчэ, як завуць, хатніх жывёл. Бачыце, мы яшчэ нават не ў чаце, а эфект яго ўжо запушчаны. Я хочу сказаць, што на гэту тэму, напэўна, думае кожны дзень, кожны чалавек. Так. Ці гэта чат кааператыва, дворовый чат, ці класа, ці сообщество педагогов учреждения образования. Ну, чат на чат накладваецца. Але гэта універсальны такі матэрыял, каб прымяніць яго на любым чаце. І, напэўна, так, далей, каб выраўняць нейкія там моманты і не хвалявацца па розных прычынах, трэба прынимаць правілы. Так, крытэрыі. У любым чаце прынимаць правілы і рабіць іх у закрэпе і спасылкі на тое, што чытаеце правілы. Гэта вельмі класна. Ну, тое, што... як я ще не ўбачыла Міколу, мне нагадалася Альхоўка адразу, і Юля, і нашы канцэрты, і ўсё. І я думаю, што гэты чалавек заўсёды на сваім месцы, дзе б ён не быў. Ці ў Альхоўцы, ці на эдкэмпе, ці на глобальнай грамадзянскасці. Дзякуй, Аленачка. Ну так, такая рускае слово лучезарная. Дзякуй вялікі. Вельмі прыемна. Вы шыкоўная аўдыторыя, з вами дуже комфортна было працаваць. Спадзяюся, што не апошні раз. Вялікі дзякуй вам за супрацу і да сустрэчы. Всяго добрага.